вітанне ўсім. Зараз мы з вами знаходзімся на мінскім чыгуначным вакзале. Сёння, чытаючы стужку «Навін звязды», мне прыйшла ў галаву ідэя правесці пэўны эксперымент, вынікамі якога я хацеў бы з вами падзяліцца. Зараз мы з вами паспрабуем праехацца на цягніку гарадскіх ліній. Мы не ведаем, калі будзе найбліжэйшы цягнік. Мы прыехалі сюды ў абсалютна рандомны час. Зараз пойдем набываць квіткі ў касу, сядзем у цягнік і падчас паездкі будзем спрабаваць падключыцца да публічнай сеткі Wi-Fi. Беларуская чыгунка зусім нядаўна на днях аб'явіла, што кожны цягнік гарадскіх ліній зараз абсталяваны сістэмай раздачы Wi-Fi. Цікавы момент, калі ў маім любімым цягніку Брэст-Мінск з'явіўся Wi-Fi, дарога пачала займаць не 4 гадзіны з лішнім, а 2,5. Ну вось мы едзем у цягніку, праехалі станцыю Мінск паўночны, паспрабуем падключыцца да Wi-Fi. Ого! Глядзіце, якая моц сігнала. Але штосьці з падлучэннем не ладзіцца. Глядзіце, падлучэння няма. Захавана, але падлучэння няма. І зноў няўдала. Але ўсё роўна штосьці ідзе не так. Попытка нумар 2. Ад'ехалі ад Мінска ўжо на дзясятак кіламетраў. Паспрабуем зноў. Ідзе злучэнне. Ось. І ў мяне зараз запрацавала. Ну што, зноў жа увядзем тэлефон, атрымаем код. Чакаем смс-ку 7177. Нагадаю, у Юлі далей за гэтую старонку сістэмы не пусціла. А мяне пусціла, аднака піша, няма доступу ў інтэрнэт, няма паўторнага злучэння, но мы ўсё роўна паспрабуем аднавіць стужку ў інстаграме. Не, на жаль, немагчыма аднавіць стужку. Яшчэ раз. Яшчэ раз. Не, все, не пускаю. И попытка номер 3. Быццам бы штосьці атрымалася. Але няма інтэрнэту, так няма інтэрнэту. Падключана. Ну, паспрабуем зараз. Аднавілася, сапраўды. Запрацавала і ў мяне. Супер, клас. Тэлеграм обновился. Сайт звезды. Вось, до речі, гэтая навіна. Спрабуем зайсці на галоўную старонку. І ну
вельмі стараецца. І запампавалася галоўная старонка. Ура, эксперымент удалы, Wi-Fi сапраўды працуе, але не без праблем. Як вы бачыце, я падключыўся нармальна з 3-го раза, Юля з 2-го. Ось, раім схадзіць. Таксама павінна запампавацца. Вось зараз мы едзем. Не так хутка, як хацелася б, але запампоўка старонкі ідзе. Ну і Остановочный пункт «Зеленая». ось нават на зялёнае ўжо прыехалі, каб 3 старонкі запампаваць. Ну почему яно не працуе? Ура! Ось ми приїхали на Славі, на станцію Білорусь. Наш експеримент большей часто ми можемо назвати удалим, але не без нюансів. Сітка Wi-Fi сапраўды ёсць, яна працуе, сігнал моцны, але падлучыцца да яе нам удалося далёка не з першага разу. Ну і хуткасць інтэрнэта таксама выклікае пытанне. Старонкі пампаваліся марудна, хацелася б, канешне, каб яны грузіліся хутчэй. Але трэба ўлічваць, што хуткасць інтэрнэта ў дадзеным выпадку залежыць ад магутнасці мабільнай сеткі, якая пакрывае тэрыторыю ў